У горадні, як амаль у кожным заходнебеларускім горадзе, ёсць вуліца імя 17 верасня. Вось так, называючы вуліцы і плошчы ў цэнтры гарадоў ці недалёка ад іх, камуністычныя ўлады Беларусі падкрэслівалі асаблівую значнасць для гістарычнага лёсу нацыі падзеі, што адбылася ў гэты дзень у 1939 годзе. А менавіта, у гэты дзень пачаўся гэтак званы вызвольны паход чырвонай арміі, які савецкая гістарычная навука ды сучасная беларуская гістарыяграфія назвалі актам гістарычнай справядлівасці, актам ліквідацыі гвалтоўнага і грабежніцкага падзелу Беларусі паводле умоваў Рыжскай мірнай дамовы 1921 года. Вынікам мусіла стаць аб'яднанне заходняй Беларусі з БССР. Насамрэч, вызваленне і аб'яднанне падзеленай Беларусі, як і ўкраіны, не было для Крамля першачараговай задачай. Галоўнай жа мэтаю была рэалізацыя праз ваенныя дзеянні сваіх геапалітычных мэтаў дзеля пашырэння рэвалюцыі, падзел Еўропы на сферы ўплыву з нямецчынай. І Сталін, і Гітлер імкнуліся да панавання ў свеце. Рознымі былі толькі дзяржаўныя ідэалогіі, якія апраўдвалі імперскія амбіцыі. Перашкодай для здзяйснення іхных планаў ва ўсходняй Еўропе была Польшча, і яны вырашылі яе падзяліць паміж сабою. І 23 жніўня 1939 году у Маскве наркамам замежных спраў СССР Вячаславам Молатавым і міністрам замежных спраў Нямецчыны Іахімам фон Рыббентропам была падпісаная дамова аб ненападзе на 10 гадоў. Да дамовы быў прыкладзены дадатковы сакрэтны пратакол. З выпадку падпісання пакту аб ненападзе паміж Германіяй і СССР упаўнаважаныя абодвух бакоў, якія падпісаліся ніжэй, абмеркавалі ў строга канфідэнцыйных гутарках пытанне аб размежаванні сфераў іхняга ўплыву ва ўсходняй Еўропе. Гэтае абмеркаванне прывяло да пагаднення ў наступным. Першае. У выпадку тэрытарыяльных і палітычных пераўтварэнняў у абласцях, якія належаць прыбалтыйскім дзяржавам, Фінляндыі, Эстоніі, Латвіі, Літве, паўночная мяжа Літвы адначасова будзе з'яўляцца рысай, якая падзяляе сферы ўплыву Германіі і СССР. У сувязі з гэтым зацікаўленасць Літвы ў раёне Вільні прызнана абодвума бакамі. Другое. У выпадку тэрытарыяльных і палітычных пераўтварэнняў у абласцях, якія належаць польскай дзяржаве, сферы ўплыву Германіі і СССР будуць размежаваны прыблізна па лініі рэк Нараў, Вісла і Сан. Пытанне пра тое, ці пажаданае ва ўзаемных інтарэсах абодвух бакоў захаванне незалежнай польскай дзяржавы і пра межы такой дзяржавы будзе канчаткова вырашана толькі ў часе будучых палітычных падзеяў. Ва ўсякім выпадку абодва ўрады вырашаць гэтае пытанне шляхам сяброўскай згоды. Такім чынам, мяжа паміж Нямецчынай і СССР мусіла прайсці праз Варшаву. Польшча знікла цалкам. Беларускія землі адыходзілі СССР. Літва разам з Вільняй пакідалася гітлераўцам. Першы на Польшчу 1 верасня 1939 году напаў Адольф Гітлер. Польскае войска ўпарта супрацівілася ворагу, Англія і Францыя абвясцілі Нямецчыне вайну, але нічым не дапамаглі Польшчы. У той час, калі палякі абаранялі Варшаву, на польскую дзяржаву напаў і Іосіф Сталін, саюзнік Гітлера. Але ваенную агрэсію супраць Польшчы бальшавікі прыкрылі вызначэннем вызвольны паход чырвонай арміі. Адбываўся ж гэты паход зусім не пад фанфары. Вызваляльнікаў сустракалі не толькі бедныя сяляне з кветкамі, як гэта аж да сёння падаюць афіцыйныя гісторыкі, сустрэлі іх кулямі і польскае войска, і абаронцы-добраахвотнікі. Супраціў быў, хай і не вельмі працяглы, але даволі жорсткі. Не без бою і з істотнымі ахвярамі чырвонаармейцы ўварваліся 19 верасня ў Вільню. Абаронцы гораду вымушаныя былі адступіць да горадні, якая таксама рыхтавалася да абароны. І менавіта ўзяцце горадні, як сцвярджаюць польскія і некаторыя беларускія гісторыкі, стала для чырвонай арміі самым складаным
і крывапралітным. Дрэнна ўзброеная, не найлепей арганізаваная, без дастатковага правіянту яна не змагла, як планавалася, захапіць горадню, як і Вільню 19 верасня. Нягледзячы на тое, што польскае войска неўзабаве склала зброю і разышлося, горад самаахвярна абаранялі добраахвотнікі, пераважна гэта былі гімназісты. Ад куляў і пад гусеніцамі танкаў загінула каля 300 абаронцаў і жыхароў горада. Страты чырвонаармейцаў, паводле афіцыйных звестак, склалі 47 забітых і 156 параненых. Для Польшчы сітуацыя была амаль безнадзейная. Яна не магла весці вайну адначасна і супраць Гітлера, і супраць Сталіна. Чырвоная армія кінула на польскі фронт 21 стралковую і 13 кавалерыйскіх дывізіяў, 16 танкавых і 2 механізаваныя брыгады. У баях удзельнічалі больш за 600 тысяч салдатаў, каля 5000 танкаў і бронемашынаў. З польскага боку ім супрацьстаялі толькі аслабленыя падраздзяленні корпусу аховы памежжа. Гэта каля 12 000 чалавек. І тым не меней, супраціў быў і не толькі ў горадні, але і на іншых участках мяжы. А на поўдні Беларусі нямецкія і савецкія войскі сустрэліся пад Берасцем. Немцы ніяк не маглі ўзяць крэпасць, а так і генерала Ганца Гудерыяна паспяхова адбіваў польскі гарнізон. І тады немцам на дапамогу прыйшла чырвоная армія. Цяжкая артылерыя камбрыга Сямёна Крывашэйна амаль 2 сутак вела няспынны агонь па пазіцыях абаронцаў. Пасля захопу гораду і крэпасці нямецкія і савецкія салдаты абдымаліся на мосце праз бух. З нагоды перамогі у Берасці 22 верасня 1939 году адбыўся вайсковы парад. Пад гукі бранденбургскага маршу па цэнтральнай вуліцы гораду урачыста прайшлі падраздзяленні 19-го матарызаванага корпусу вэрмахту пад камандаваннем Ганца Гудерыяна і 4-го батальёну 29-й асобнай танкавай брыгады чырвонай арміі камбрыга Сямёна Крывашэйна. Камандзіры прымалі парад. Адбылася афіцыйная працэдура перадачы Брэст-Літоўска і Брэсцкай крэпасці савецкаму боку. Сямён Крывашэйн так апісаў той парад. У 16:00 я і генерал Гудерыян падняліся на невысокую трыбуну. За пяхотай пайшла матарызаваная артылерыя, потым танкі. На брэючым палёце пранесліся над трыбунай 2 самалётаў. Гудерыян, паказваючы на іх, спрабаваў перакрычаць шум матораў. «Нямецкія асы! Каласаль!» – крычаў ён. Я не ўтрымаўся і таксама крыкнуў у адказ. «У нас ёсць лепш». «О так!» – адказаў Гудерыян без адмысловай радасці. Потым ізноў пайшла пяхота на машынах. Некаторыя з іх, як мне падалося, я ўжо бачыў. Відавочна, Гудерыян, выкарыстоўваючы замкнёнае кола бліжэйшых кварталаў, загадаў мотапалкам дэманстраваць сваю моц некалькі разоў. Нарэшце парад скончыўся. А вось як той парад убачылі месцічы. Спачатку прамаршавалі немцы. Ваенны аркестр граў незнаёмы мне марш. Затым у небе з'явіліся нямецкія самалёты. Чырвонаармейцы ішлі ўслед за немцамі. Яны зусім не былі на іх падобныя. Ішлі памалу і не друкавалі крок кованымі ботамі, бо былі абуты ў брызентавыя чаравікі. Рамяні ў іх таксама былі брызентавыя, а не скураныя, як у немцаў. Коні, якія цягнулі савецкія прылады, былі маларослы і непрывабныя, збруя абы якая. За савецкай артылерыяй ехалі гусенічныя трактары, якія цягнулі прылады буйнейшага калібра, а за імі рухаліся 3 танкі. На сярэднім раздзімаўся сцяг СССР. Каля вуліцы Касцюшкі адзін з танкаў раптам затармазіў, стукнуўся аб бардзюр і заваліўся на бок. З вялікай працай пры дапамозе лебёдак і пажарных машын танк быў пастаўлены на праезную частку і парад працягнуўся. Працэдура завяршылася урачыстым спускам нямецка і ўзняццем савецка сцягоў. Сяброўства, замацаванае крывёю, адзначыць потым Сталін у тэлеграме Гітлеру. Далей
Цеснае супрацоўніцтва гестапа і НКВД, накіраванае супраць руху супраціву на польскіх, беларускіх і ўкраінскіх землях, яшчэ больш умацуе гэтае сяброўства. 25 верасня 1939 году амбасадар Нямецчыны ў Маскве Фрыдрых Вернер фон дер Шуленбург тэлеграфаваў у Берлін. Сталін лічыць памылковым пакідаць незалежную польскую дзяржаву. Ён прапануе наступнае рашэнне. З тэрыторыяў на ўсход ад дэмаркацыйнай лініі да нашай часткі павінны быць далучаным усё Люблінскае і частка Варшаўскага ваяводства, якая цягнецца ад Буга. Узамен мы павінны адмовіцца ад нашых прэтэнзіяў на Літву. Фюрер згадзіўся, а радасны Сталін у якасці падарунка перадаў Нямецчыне вялікія ўгоддзі ў Белавежскай пушчы. Ён зазначыў, што гэтаму падарунку найболей будзе рады заўзяты паляўнічы рэйхсмаршал Герман Герынг. Лінія падзелу Рэчы Паспалітай, агавораная ў сакрэтных пратаколах да пакту Ріббентропа-Молатава, была пацверджаная ў новай дамове аб дружбе і мяжы, падпісанай Молатавым і Ріббентропам у Маскве 29 верасня 1939 году. 2 лістападу 1939 году пазачарговая 5-я сесія Верховнага Савету СССР прыняла закон об уключении в склад Советского Союза Заходней Беларусі і яе уз'яднанні з БССР. 14 лістападу 1939 году 3-я пазачарговая сесія Верховного Совету БССР постановила прыняць Заходнюю Беларусь у склад БССР. Стал великий народ Западной Белоруссии воздействуй грозный рост и сказал: довольно, баста! Довольно вы пановали над нами. Теперь власть наша! Вось так адбывалася найвялікшая геапалітычная гульня 20-го стагоддзя, якая прывяла да пачатку Другой сусветнай вайны, якая цынічна была названая савецкім бокам вызвольным паходам. Вось такая праўда пра аб'яднанне Беларусі. Калі прыйшлі бальшавікі ўжо ў верасні 1939 года, мільёны жыхароў Заходняй Беларусі схамянуліся ад забойстваў дзесяткаў людзей. Перадусім мажнаўладцаў, арыстакратаў, вядомых палітыкаў, грамадскіх дзеячоў. На вачах у людзей былі зверскі забіты Скірмунты, быў забіты ўладальнік Уселюба Маўрыцы Орурк. Масавыя прашлі арышты людзей, хто насіў хоць якія пагоны, і гэта адразу настроіла людзей, все сцішыліся. Вось гэтага дакладна ніхто не чакаў, што права на жыццё, права на суд было парушана, фундаментальная рэч. Это быў шок. Адбыліся масавыя высылкі і дэпартацыі. Падлічана, што уласна этнічных беларусаў было выслана блізу 25 тысяч чалавек. Дадайце да гэтага іх дзяцей. Палякаў было выслана значна больш, высылаліся і габрэі, і украінцы. Ну, і каго высылалі? Высылалі найперш моцных гаспадароў, высылалі людзей, которые мелі нейкую адукацыю. Нагадаю, адразу пад арышты патрапіла беларуская нацыянальная інтэлігенцыя і святарства, і Жук Грышкевіч, Наталя Арсеньева і многія іншыя. Былі расстраляныя Францішак Умястоўскі, былі расстраляныя Антон Луцкевіч, і гэта было бачна ўсім, што тое нацыянальнае вызваленне не прыйшло. На маю думку, падзеі верасня 1939 года гэта было ўз'яднанне. З'яднанне несправядлівае, незаконнае. Перадусім, не сіламі саміх беларусаў, а якое прынесла вялікае гора сотням тысячаў людзей. Гэта праўда. Заходняя Беларусь
понесла непоправные, неизлеченные страты сферы культуры. Были знищены библиотеки, музеи, уникальные артефакты, были разрабованы многие святыни. Это факт. Гэтак званае ўз'яднанне Беларусі 17 верасня 1939 году насамрэч стала заняццем беларускіх земляў камуністычнай імперыі ворагамі ўсяго беларускага. Яны нядоўга хавалі сваю сапраўдную мэту падпарадкаваць усе захопленыя тэрыторыі Маскве, запрыгоніць людзей, пазбавіць іх элементарных правоў, убіць у галовы антычалавечую камуністычную ідэалогію, сцерці усе нацыянальныя адметнасці панявольных народаў, асіміляваць іх і ператварыць у адзіную супольнасць пад назовам савецкі народ. За калючым дротам, якім быў абнесены ССР, бальшавікі ў гэтым накірунку дасягнулі немалых поспехаў, якія цяпер у часе будаўніцтва сваіх дзяржаваў з цяжкасцю выкараняюцца.